Лукашенко ў вайне супраць Украіны. 4 гады і сотні асуджаных у Беларусі за падтрымку Киева. Новы след Анжелікі Мельнікавай. Што высветлілася ў справе зніклай спікеркі Каардынацыйнай рады? Саша, дзе грошы? У Беларусі рэзкі абвал сярэдняга заробку. І памяць пра апошняга народнага паэта. 91 год таму нарадзіўся Рыгор Барадулін. Аўторак 24 лютага, 20 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Тысячу 462 дні, то бок роўна 4 гады. Столькі ідзе паўнамаштабная вайна Расіі супраць Украіны. Да таго ж не забывайма пра папярэднія 8 гадоў неабвешчанай вайны, якую Крэмль распачаў, напаўшы на ўкраінскія Крым і Донбас. Сёння ж украінцы і ўсе людзі добрыя волі згадваюць ахвяраў гэтай жахлівай вайны, развязанай Крамлём. Хаўруснікі выказваюць Украіне словы падтрымання, а Владзімір Зяленскі ўпершыню паказаў бункер, з якога кіраваў абаронаю краіны, а таксама заклікаў суайчыннікаў не траціць надзеі. Што адбывалася ў гадавіну пачатку паўнамаштабнай вайны, распавядзем у нашым матэрыяле. Сьогодні рівно 4 роки, як Путін бере Київ за 3 дні. Владзімір Зяленскі ў дзень 4-й гадавіны паўнавартаснага ўварвання звярнуўся да ўкраінскага народу. Прэзідэнт пачаў яго з невялікага кабінету ў бункеры, дзе правёў разам з камандай першыя месяцы вайны і адкуль кіраваў абаронай краіны. Тут былі першыя мае размовы з лідарамі свету на пачатку вайны. Я тут гаварыў з прэзідэнтам Байденам і менавіта тут пачуў: Уладзімір, ёсць пагроза, вам трэба тэрмінова пакінуць Украіну. Мы гатовыя ў гэтым дапамагчы. І я тут адказаў, што мне патрэбная зброя, а не таксі. І я тут відповів, що мені потрібна зброя, а не таксі. У 18-хвілінным роліку Зяленскі напомніў, як пераконваў свет, што Украіна можа выстаяць, і паводле ягоных жа словаў выгрызаў вайсковую дапамогу для сваёй краіны. Напрыканцы ён згадаў мірную умову, што мусіць скончыць вайну, але не скончыць Украіну і не абнуліць гады барацьбы. Сила, яка трымае нас всі ці роки. Сіла, што трымае нас усе гэтыя гады, гэта вы, нашыя людзі. Наш супраціў гэта вы, украінцы і украінкі. Кожны, хто не здаецца. Можа, вочы нашыя і стомленыя, але спіны не схіленыя. Непохитні. У гадавіну пачатку вайны ва ўкраінскую сталіцу прыбылі лідары і палітыкі амаль дзясятка еўрапейскіх дзяржаваў. Сярод іх прэзідэнт Фінляндыі, прэм'ер-міністрка Даніі, кіраўніца Еўракамісіі Урсула фон дэр Ляен. Акрамя жалобных падзеяў, прысутныя ўзялі ўдзел у спатканні кааліцыі гатовых. У відэафармаце да іх далучыліся кіраўнікі Францыі, Вялікай Брытаніі. Прэм'ер апошняй, Кір Стармер, падчас сустрэчы заявіў, што варта змяніць рыторыку наконт таго, што Пуцін перамагае ў вайне. Тым часам з нагоды гадавіны вайны журналісты медыязоны і BBC высветлілі, што расійскія і ўкраінскія бакі завышаюць лічбы стратаў праціўнікаў. Паводле адкрытых звестак журналісты здолелі верыфікаваць больш за 200 тысяч забітых расійскіх вайскоўцаў. Украінскія страты прэзідэнт Зяленскі ацаніў у 55 тысячаў. Паводле незалежных даследнікаў лічба таксама набліжаецца да 200 тысячаў. Агулам жа падлічыў Цэнтр стратэгічных і міжнародных даследаванняў. Абедзве краіны за 4 гады вайны страцілі амаль 1 200 000 чалавек. Антон Бяздольны, Белсат. У гадавіну пачатку паўнамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны сваё падтрыманне ўкраінскаму народу выказалі жыхары і госці Вільні. Яны сабраліся на акцыю салідарнасці з Украінаю, і з месца падзеяў наша журналістка Глафіра Жук. У гадавіну пачатку паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны на кафедральнай плошчы Вільні праходзяць мітынг і шэсце салідарнасці з украінскім народам. Не борюцца за нашу свабоду, за наше спокойствие. Вообще-то Украина нам ничего не должна. Она не должна нам сказать спасибо, говорить. Это мы должны Украине ее помогать. Это мы должны говорить спасибо, так как ихняя кровь льется в Украине, а наша не льется здесь, на улицах Литвы. Нас никто не бомбят, никто не бывает. Благодаря Украине. Слава Украине!
У акцыі бяруць удзел амбасадары дзясяткаў краінаў свету. Да ўдзельнікаў сярод іншых звярнуліся прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругінене, старшыня сейму Юозас Олякас, старшыня Верховнай Рады Украины Руслан Стефанчук. Прыйшлі на мітынг і нашы суайчыннікі. Мы, как Литва, всегда были с Украиной и будем до победы, потому что это победа наших ценностей, это победа наших людей, это победа, которая может гарантировать мирное существование всего европейского континента. И мы поддерживаем Украину, поэтому мы вышли, чтобы сказать, что мы рядом. Слава Украине! Героям славы! Живи Беларусь! Падчас сённяшняй акцыі ўдзельнікі збіралі сродкі на падтрыманне украінскага войска. Глафіра Жук, Белсад. 4 гады працягваецца вайна паміж Расіяй і Украінай, і 4 гады Лукашенко робіць выгляд, што захоўвае нейтралітэт. Гаворка найперш пра беларускае войска, якое гэтак і не ўступіла непасрэдна ў вайну на баку агрэсара, на што разлічваў Пуцін. Між тым беларускія вайскоўцы абслугоўваюць расейцаў. Беларуская прамысловасць працуе на Расею. Расійскія дроны ляцяць ва Ўкраіну, у тым ліку і з дапамогаю рэжыму ў Беларусі. І, уласна, рэжым Лукашэнкі прызнаны дэмакратычнаю міжнародную супольнасцю суагрэсарам у вайне. Тэму працягне Ірына Драфейчук. Кветкі колераў украінскага сцягу да помніку песняру Тарасу Шаўчэнку ў Варшаве. У гадавіну пачатку вайны іх прынеслі беларусы. Яны бароняць не толькі Украіну, яны бароняць не толькі Беларусь, яны бароняць усю Еўропу. Сваёй самаахвярнасцю і адданасцю сваёй краіне яны паказваюць прыклад дэмакратычным краінам, як вельмі важна захоўваць незалежнасць і супрацьстаяць расійскай агрэсіі. Поўнамаштабная вайна Расіі супраць Украіны пачалася ў тым ліку і з нашай тэрыторыі. У першыя дні і тыдні пасля нападу Лукашенко неаднаразова заяўляў, што нібыта украінцы рыхтаваліся пайсці ў атаку першымі. Мы отсюда получали от украинцев информацию, что готовится удар по белорусской территории. І таму, маўляў, ён папрасіў Пуціна не выводзіць расійскія войскі пасля супольных вучэнняў «Саюзная рашучасць». Паводле звестак НАТО, гэта каля 30 тысячаў расійскіх вайскоўцаў. Яны напалі на Украіну з поўначы, ударылі ў тым ліку ракетамі. Пра гэта напярэдадні ўзгадаў і Владзімір Зеленскі. Прэзідэнт Украіны ўпершыню ад пачатку поўнамаштабнай вайны даў інтэрв'ю беларускаму медыа, парталу «Зеркала». А він мені сказав, що... А ён мне сказаў, што ён не кантраляваў гэтую сітуацыю. Не сказаў мне па тэлефоне: «Хочаш, ты можаш адказаць нам ударыць па Мазыры, па нафтаперапрацоўчым заводзе». Са сваёй камандай мы абмяркоўвалі гэта. Усе хацелі адказаць, але, на маю думку, Пуцін толькі гэтага і чакаў, каб мы нанеслі ў той момант удары. Беларускія войскі ў вайну не ўступілі, але Лукашенко цягам усіх 4 гадоў застаецца хаўруснікам Крамля. Афіцыйны Менск падтрымоўвае расійскі парадак дня на ўсіх міжнародных пляцоўках. Паводле Белполу, каля 300 беларускіх прадпрыемстваў працуюць на вайсковыя патрэбы Расіі. Беларусь дапамагае незаконна вывозіць украінскіх дзяцей. Нядаўна ж выявілася, што вышкі беларускіх мабільных аператараў выкарыстоўваюцца для навігацыі расійскіх дронаў. Наші хлопці працювали на... Нашы людзі займаліся тым, каб 3-4 рэтрансляторы ўжо не працавалі на тэрыторыі Беларусі. У нас проста няма іншага выйсця. Інакш будуць працягваць атакаваць нашы тэрыторыі. І з гэтага кірунку цяпер лётае значна менш. З цього напрямку тепер літає набагато менш. Днямі супраць Лукашэнкі Украіна ўвяла персанальныя санкцыі. Дачыненні ж афіцыйнага Кіева з беларускай дэмакратычнай супольнасцю зрабіліся значна больш актыўнымі, чым раней. У Вільні Святлана Ціхановская сустрэлася з Зеленскім, а цяпер рыхтуецца ейны візіт ва Украіну. Пры гэтым яшчэ з 2014-го беларускія добраахвотнікі абараняюць Украіну. Цяпер супраць Расіі ваююць некалькі соцень нашых суайчыннікаў. Агулам жа каля 1500 беларусаў бралі ўдзел у баях. Жыве Беларусь! Це справжні браты? Гэта сапраўдныя браты, гэта нашыя браты. Я не ведаю, якія яны ў цывільным жыцці, а на полі бою гэта сапраўдныя войны. Вельмі сумна, што большасць тых, з кім я пазнаёміўся, калі мы трымалі абарону ў Северданецку, цяпер або загінулі, або прапалі без вестак, і невядома, што з імі цяпер. І невядома, што з імі цяпер дзеє.
Паводле місіі дэмакратычных сілаў у Кіеве ва ўкраіне загінулі каля сотні беларускіх добраахвотнікаў, якія ваявалі супраць Расіі. Праз імавернасць рэпрэсіяў у дачыненні сваякоў ваяроў з боку рэжыму ў Беларусі некаторыя імёны не апублічваюцца нават пасля смерці. Ірына Дарафейчук, Белсат. Сёлета падчас масаваных расійскіх абстрэлаў энергасістэмы ўкраіны ў адным толькі Кіеве запрацавалі болей за 1200 пунктаў незломнасці. І адзін з іх створаны беларускімі валанцёрамі. Як і іншы, ён працуе 24/7 і абсалютна бясплатна. Пункт гэты смог паказаць, мне так падаецца, больш за 500 чалавекам з гэтага раёна, што нам не ўсё адно, што беларусы гэта не рэжым Лукашенка, што беларусы гэта не маскалі, што беларусы гэта не рускія, што мы та нацыя, якая гатова падтрымліваць Украіну. У беларускім пункце нязломнасці людзі могуць не толькі пагрэцца і падладаваць свае тэлефоны, але і добра пад'есці. Тут частуюць баршчом, дранікамі і блінчыкамі. Таксама тут раздаюць адзенні і грэлкі, ахвяраваныя і закупленыя беларусамі. З'явіліся новыя дэталі ў справе зніклай спікеркі каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Кіберпартызаны даведаліся, што 150 тысячаў долараў США з рахунку фонду «Беларусь Ліберці» вывелі праз асабісты рахунак Мельнікавай на літоўскую крыптабіржу. І адбылося гэта 24 сакавіка летась. Грошы першапачаткова прызначаліся кіберпартызанам і каардынацыйнай радзе. Зрабіць такія аперацыі маглі толькі ці сама Мельнікава, ці той, хто атрымаў доступ да ейнага асабістага рахунку. На сувязь былая спікерка каардынацыйнай рады перастала выходзіць летась 25 сакавіка. Пазней высветлілася, што Польшчу яна пакінула за месяц да гэтага. Дзе цяпер Анжэліка Мельнікава дагэтуль невядома. Польскія праваахоўнікі вядуць расследаванне паводле факту знікнення. 2760 рублёў. Гэткі, паводле Белстату, сярэдні заробак быў у Беларусі ў студзені. У параўнанні з папярэднім месяцам ён знізіўся ажно на 355 рублёў. Тлумачыцца гэткае падзенне проста. У снежні звычайна бываюць рэкордныя сярэднія заробкі, бо выплачваюцца прэміі і бонусы. Найвышэйшы сярэдні студзеньскі заробак зафіксавалі ў Менску каля 3750 рублёў. Меней за ўсіх зарабілі на Магілёўшчыне каля 2270 рублёў. У топ-тройцы па заробках працаўнікі грузавога ды пасажырскага паветранага транспарту і, вядома, IT-галіны. У іхных разлікоўках лічбы ад 6,5 да амаль 8 тысячаў рублёў. А вось самыя нізкія заробкі ў цырульнікаў, працаўнікоў музеяў і бібліятэк, а таксама сацработнікаў і занятых у галіне адукацыі. Яны зарабілі ў студзені ад 1400 да 1990 рублёў. Прэм'ер-міністр Беларусі ва Узбекістане. Аб'ёмы ўзаемнага гандлю, з якім набліжаюцца да мільярда долараў США на год. Александр Турчин прыбыў у Ташкент з пакетам экспартных кантрактаў і планамі па імпарце. У складзе беларускай дэлегацыі старшыня канцэрну «Беллёгпрам», які напярэдадні атрымаў новыя датацыі з бюджэту і загад утрымаць рынак пад націскам канкурэнтаў. Падрабязней Юлія Цяльпук. Кожная чацвёртая майка айчыннай вытворчасці з узбекскай бавоўны паўстае ў так званай кааперацыі. Старшыня «Беллёгпраму» наведала дзве партнёрскія узбекскія фабрыкі, але прыехала не толькі з гэтым. В первую очередь, конечно же, мы заинтересованы в экспортных поставках. Сегодня будут подписаны контракты у нас «Витебские ковры». Сегодня у нас подписание контракта по «Меловице». Сегодня мы будем подписывать меморандум взаимоотношения с кожевенной отраслью и непосредственно обсуждать и усиливать наши поставки сюда данного сырья. Узбекистан сярод 80 краінаў свету, у якія экспартуем прадукцыю лёгкай прамысловасці на агульную суму 2 мільярды долараў на год, паведаміла прадстаўніца «Беллёгпраму» Наталья Мороз падчас профільнай прэс-канферэнцыі, праігнараваўшы пытанне журналісткі, растуць прыбыткі ці падаюць. Наша легкая промышленность, она, как и в целом экономика, экспортоориентирована. И порядка 70% всей производимой продукции мы поставляем на экспорт. В этом высококонкурентном мире легкой промышленности мы сохраняем свои позиции и развиваемся.
Згодна са справаздачамі, па выніках 2025 году чысты прыбытак канцэрну «Беллёгпрам» склаў 28 мільёнаў беларускіх рублёў. Але на гэты вынік працавалі ўсе падаткаплатнікі краіны. Дзяржава рэструктурызуе даўгі прадпрыемстваў канцэрну, датуе іх наўпрост ці сплочвае за іх адсоткі па раней узятых пазыках. Сярод апошніх дапамогу днямі атрымалі Аршанскі льнакамбінат і гігант прамысловасці «Камволь». У выпадку «Камволя» яго даўгі перавышаюць яго выручку 3 разы. Гэта азначае, што лічба у некалькі сот мільёнаў рублей яна ўжо страчана для беларускага бюджэта, то бок для беларускіх падаткаплатнікаў. Пытанне толькі, калі яны за гэта заплоцяць. 85% камвольных тканінаў зробленыя пад ведамственны асартымент. Кіцелі для афіцэраў, форму для памежнікаў, чыгуначнікаў і гэтак далей. Толькі з 15% тканін шыюць для цывільных, перадусім дзелавыя касцюмы. Задача такая, чтобы, невзирая на конкуренцию и присутствие, давлеющее присутствие маркетплейсов различного направления, да, и различного там ценового сегмента, гиперконкуренцию, мы свой рынок не намерены отдавать. Праз 20 хвілін кіраўніца «Камволю» прызнала, што расійскія маркетплейсы, як Wildberries, не месца для якасных і параўнальна дарагіх касцюмаў «Камволю». Яе меркаванне раздзяліла прадстаўніца «Элемы». Это одежда, которая может проехать в течение месяца от Калининграда до, не знаю, до Урала, да, и ее примеряет там 10 человек и непонятно как упакуют. Пляцоўкамі для далікатных індывідуальна запакаваных паліто застаюцца універмагі, гандлёвыя цэнтры ды уласныя інтэрнэт-крамы. Ці прыйдзе пакупнік асобна ў такую фірмовую краму? Пытанне адкрытае. Юлія Цяльпук, Белсат. З 9 лютага жыхары вёскі Рыбакі, што на Віцебшчыне, жывуць без хлеба. Праз вялікае снежнае покрыва ў вёску не можа даехаць аўталаўка. Мясцовая жыхарка паказала сітуацыю на відэа і распавяла, што вяскоўцы не раз звярталіся ва ўсе магчымыя інстанцыі, але ніхто ім не дапамог пачысціць дарогу. Так вот, сегодня экипаж автолавки, зная, что мы долгое время остаемся здесь без продуктов, решили к нам прорваться. Вот что из этого вышло, так это автолавка. А если бы нам понадобилась скорая? А если у человека инсульт? Вы знаете, что там каждая минута на счету? Скажите, когда? Когда прекратится этот фашизм? Это фашизм оставлять людей в заведомо опасном положении. 91 год таму на Вушаччыне, што ў самым сэрцы гістарычнай Полаччыны, нарадзіўся Рыгор Барадулін, творца якога вылучалі на Нобелеўскую прэмію. Адначасова сціплы, іранічны і лёгкі ў стасунках чалавек. Для большасці знаёмцаў ён быў папросту дзядзькам Рыгорам. Рыгор Барадулін быў апошнім, хто атрымаў ганаровае званне народны паэт Беларусі. Менавіта Барадуліну належаць усім вядомыя словы «трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем». Усяго з-пад пера дзядзькі Рыгора выйшла каля 70 кніг, ягоныя творы перакладзены на 38 моваў свету. Апроч таго, Барадулін і сам быў добрым перакладчыкам. Дзякуючы яму беларусы могуць чытаць на роднай мове слова пра паход ігараў, творы Уільяма Шекспіра, Адама Міцкевіча. У сярэдзіне 80-х мінулага стагоддзя Барадулін далучыўся да руху нацыянальнага адраджэння, стаўся актыўным сябрам партыі БНФ. Ён гаварыў і пісаў гэтак, як думаў, за што моцна не падабаўся ўладам. Пасля смерці Барадуліна ў 2014-м грошы на ягоны помнік збіралі простыя беларусы. У аб'ектыве на сёння ўсё, болей навіна ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Інфармацыйны вечар працягваецца, гаспадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Юліяй Лабанавай. Юля? Ну што ж, вітаю, Валеры, вітаю, гаспадарства. Сёння не абмінём тэму 4-й гадавіны поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну і ролі ў вайне рэжыму Лукашэнкі. Госць эфіру былы амбасадар Украіны ў Беларусі Ігор Кізім, таксама з праваабаронцам Сергеем Устінавым абмяркуем навіну пра перасяленне часткі адміністрацыйна асуджаных з Акрэсціна ў Сцепянку. Так што не пераключайцеся, будзем сачыць за падзеямі разам. Разом з вами, гаспадарства, пачынаем.
Ну што ж, для пачатку адразу наша традыцыйная апытанка. Усе, хто глядзіць нас на Ютубе, пад стрым-трансляцыя ёсць апытанне. Можна, калі для вас гэта бяспечна, паўдзельнічаць. Сёння пытаемся, хто вінаваты ў нападзе на Украіну, уласна з тэрыторыі Беларусі. Ведаем, што напад адбываўся з некалькіх кірункаў, у тым ліку ганебная такая з'ява і з беларускага боку. Хто ж вінаваты? Гэта Лукашенко і ягоны рэжым, альбо гэта усе беларусы, бо не трэба тут ківаць адзін на адно, альбо гэта ўсё-такі Расія, чыёй вайскоўцы заходзілі, альбо гэта, як уласна кажа і прапаганда і Пуціна, і Лукашэнкі, што гэта калектыўны захад, які там сутыкнуў ілбамі братоў славянаў, там нешта такое. Калі ласка, гаспадарства, галасуйце, гэтае ж пытанне задамо і нашаму першаму госцю. Но пакуль увядзем вас у курс падзею, сёння 4 гады з пачатку поўнамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны. Гэта найбуйнейшая вайна ў Еўропе пасля Другой сусветнай. За гэты час сутыкнуліся сотнямі тысяч ахвяраў, разбурэннем украінскіх гарадоў і глыбокімі геапалітычнымі зменамі. Ну і эксперты адзначаюць, вайна ўжо змяніла міжнародны парадак, аслабіла пазіцыі Масквы і паставіла Беларусь у яшчэ большую залежнасць ад Крамля. 4 гады вайны сталіся выпрабаваннем на знясіленне. Пачынаючы ўварвання, Крэмль разлічваў на хуткі разгром украінскай дзяржавы. Аднак замест гэтага атрымаў кансалідаваную нацыю і адну з самых баяздольных арміяў у Еўропе. Краіна паскарае інтэграцыю з еўразвязам і ўмацоўвае сувязі з Захадам. Для самой Расіі вайна абярнулася маштабнымі санкцыямі, тэхналагічнай ізаляцыяй і стратаю саюзнікаў. Беларусь першых дзён аказалася ўцягнутай у канфлікт. Расійскія войскі заходзілі ва ўкраіну, у тым ліку з тэрыторыі нашай дзяржавы. У выніку Беларусь таксама сутыкнулася з новай хваляю санкцыяў, міжнароднай ізаляцыі і ростам залежнасці ад Масквы. Беларусы ж, якія выступілі з асуджэннем дзеянняў афіцыйнага Менску, зазналі рэпрэсіі. За 4 гады за падтрыманне Украіны рэжым Лукашэнкі асудзіў не менш за 403 асобы. Больш за палову з іх цяпер у няволі, паведамляе праваабарончы цэнтр «Весна». Да 4-й гадавіны ўварвання Расіі ва ўкраіну еўразвяз падыходзіць не з самымі лепшымі вынікамі. Міністры замежных справаў краінаў еўразвязу напярэдадні не здолелі ўзгадніць 20-й пакет санкцыяў у дачыненні Расіі. Яго заблакавалі Угоршчына і Славаччына. Акрамя таго, пад пагрозу апынуўся крэдыт у 90 мільярдаў еўраў для Украіны. Праз бесперапынныя абстрэлы крытычнай інфраструктуры Украіна зазнала адну з самых складаных зім з перабоямі ў электрычнасці і ацяпленні. Што датычыць перамоўных працэсаў, то некалькі іх спробаў з пасярэдніцтвам ЗША не далі поспеху. Крэмль настойвае на кантролі над Луганскай і Данецкай вобласцямі. Перадача гэтых тэрыторыяў, паводле Зеленскага, не засцеражэ Украіну ад паўторнага ўварвання. Ну что же, что могу сказать? Россия на сёння окупавала амаль 20% украінскай тэрыторыі. Паводле галоўнакамандуючага збройнымі сіламі Украіны Александра Сырскага, ЗСУ з пачатку 2026 года вярнулі пад кантроль 8 паселішчаў і вызвалілі 400 квадратных кіламетраў тэрыторыі. Руслан Ігнатович, Павел Алейнікаў, Белсад. А сёння ў Кіеве прайшло паседжанне так званай кааліцыі гатовых краінаў, якія надаюць Украіне вайсковае і палітычнае падтрыманне. Сустрэчу прымеркавалі да 4-й гадавіны поўнамаштабнага ўварвання Расіі. Для ўдзелу ў сустрэчы ва ўкраіну прыбылі прэзідэнт Еўрапейскай камісіі Урзуля фон дер Ляйен і кіраўнік Еўрапейскай рады Антоніо Кошта, а таксама прэм'ер-міністры Харватыі, Эстоніі, Ісландыі, Латвіі, Даніі, Швецыі і Нарвегіі. Фінляндыю рэпрэзентаваў прэзідэнт Александр Ступ. Галоўнай тэмою сталіся ўзмацнення супрацьпаветранай абароны Украіны і далейшае падтрыманне краіны. Паводле Владзіміра Зеленскага, Кіеў ужо атрымаў палову абяцаных ракетаў, у тым ліку для сістэмаў «Пэтріат». Да абмеркавання дыстанцыйна далучыліся прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Кір Стармер, прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон і канцлер Нямецчыны Фрыдрых Мерц. Стармер падкрэсліў, што справядлівы і працяглы мір магчымы толькі пры ўмове ўліку пазіцыі Украіны і захавання прынцыпу непарушнасці межаў. Эммануэль Макрон заявіў, што не чакае хуткага завяршэння вайны і заклікаў узмацняць ціск на Крэмль. А Фрыдрых Мерц адзначыў неабходнасць надзейных і хуткіх гарантаў бяспекі, што зробяць немагчымай новую агрэсію.
Гаспадарства, чацвёртую гадавіну паўнамаштабнай вайны Расіі ва ўкраіне абмяркуем з Ігорам Кізімам, амбасадарам Украіны ў Беларусі ў 2017-2023 годах, а таксама амбасадарам з асаблівых даручэнняў МЗС Украіны ў справах Беларусі ў 2024 і 2025 годах. Вітаем вас, спадару Ігор. Вітаем. Вітаю студію, вітаю всіх ваших слухачів. Акурат калі пачалося поўнамаштабнае ўварванне Расіі ва ўкраіну, з тэрыторыі Беларусі вы былі амбасадарам у Беларусі украінскім. Ці вы можаце ўзгадаць, з кім вы размаўлялі апошні час тады і якія былі вашы ўражанні, адчуванні, калі ўсё ж такі з тэрыторыі Беларусі паляцелі ракеты і паехалі расійскія танкі? Ці было ў вас адчуванне падману? Так, таке відчування було з самого початку, коли я отримав інформацію. Що хронологічно це відбувалося, почалось для мене, цей день почався десь о пів-п'ятої ранку, можливо, трохи пізніше, коли я отримав телефонний дзвінок від нашого міністра. І фактично була інформація, що почались військові дії. Хоча на той час, відверто кажучи, я мав сумніви, що це почалося саме на території Білорусі, оскільки перша інформація, яку я отримував, йшла про інформацію наступу з району, точка 3 стиків областів, це Сінківка. І потім ми почали діяти. Я також сам намагався дозвонитися тодішньому міністру закордонних справ Білорусі Макею. В зв'язку з цим хотів теж перевірити інформацію. Очевидно, що відповіді не було. Але я надіслав відповідними електронними засобами, точніше, давайте так, WhatsApp, яким я спілкувався досить часто з Макеєм, ту інформацію, своє занепокоєння висловили, таке інше, що відбувається, і поінформував, фактично надав ту інформацію, яку наш МЗС дуже оперативно підготував циркуляр відповідний і доручив всім посольствам нашим, які були, всім посольствам фактично звернутися до урядів, президентів, керівництв країн, де вони представляли інтереси України, відповідну інформацію щодо початку агресії. Це і так було десь починалося. Чому я не вірив? Тому що до цього дуже багато сигналів було таких, що все ж таки немає таких, знаєте, повідомлень було, скажімо так, про наміри такі зробити, тим більше з території Білорусі. Тобто дати точно і не було. Можна було говорити про напруження. Для мене особисто була несподіванка, що саме початок з території Білорусі, хоча ми розуміли, там створюється певна кількість російських військ, концентрується, але все ж таки я думав, що напад буде більше з східної частини, тобто в районах Донецької, Луганської області, можливо, Крим. Тому що всі запевнені для цього білоруського уряду, білоруського президента тоді Лукашенка фактично були негативні щодо можливості початку такої агресії саме з території Білорусі. І я скажу, були деякі інші сигнали, були особисті мої, може такі дипломатичні спілкування, крім заяв офіційних, то, що робили всі напередодні, і міністр оборони Хенін, і голова Госпаркомітету Лапо, вони всі запевняли наших керівників, в тому числі і публічно, тому що такої агресії з території Білорусі не буде. Спадару Ігору, вось яны абяцалі, што не будзе агрэсіі з боку з тэрыторыі Беларусі да самога ўварвання, а пазней, калі гэта ўсё адбылося 24 лютага, ці хтосьці з афіцыйнага Менску выходзіў сам на сувязь з украінскім бокам, магчыма, з вамі, каб патлумачыцца, так што ж гэта адбылося, калі абяцалі, што толькі на трактары прыедуць, што слова афіцэра давалі, што там ніхто не будзе нападаць. Ці хтосьці спрабаваў, ці ў кагосьці было хоць каліва гэтага сумлення, каб неяк патлумачыцца хаця б? Ні, не було ніякого сумлення. Була реакція така, що ми поки що самі не розуміємо. Тобто я таку, знаєте, відчував певну розгубленість серед цих людей, з ким я міг контактувати, тобто кому я звертався. Тому що після того, як це почалося, включаються інші механізми, як такі, що офіційне листування, написання нот, звернення, дзвінки. Очевидно, що всі розуміли, що щось відбулося, але, знаєте, коли починаються такі справи, як війна, то треба перше все документувати насамперед. І ми робили, головне, що ми робили, це відразу написали ноту, звернулися. Очевидно, що далі писав я, але ніхто зі мною, скажімо так, на зв'язок не виходив.
Ось тому, що там були потім ще питання, вже пішли. Але я хочу нагадати, що перші дні така була, знаєте, трохи самотоха, то що буквально через декілька днів вже почались вже з'являтися повідомлення про початок перемовин з Росією, з російськими представниками на території Білорусі, і фактично воно це дуже швидко перейшло в те, що Білорусь надала територію для проведення перших зустрічей. Якщо я пам'ятаю, хронологічно це було на кінці лютого в резиденції Лукашенка в Лясковичах. Тобто це пішло фіксуватися в такому навіть паперовому виді. Ми вже знали, скільки ракет летить, скільки полетіло вилітів, зробили бомбу ракетних ударів нанесено. Кожного дня фактично були ноти протесту про це. Ну, а коли я спілкувався в МЗС, потім через кілька днів вже були певні зустрічі з директорами, ну, керівниками управління і інших підрозділів. Ну, я скажу так, що вони самі, мені здається, не були готові до такого розвитку подій. Тобто, я думаю, все ж таки, те, що початок війни почнеться саме з території Білорусі, ну, я вважаю, взагалі декілька людей знало, включаючи Лукашенка, про дату ще дізналися, мабуть, вже в самий останній момент. То бок Лукашенко, на вашу думку, ведаў пра тое, што ўварванне будзе з тэрыторыі Беларусі, бо акурат сёння Зеленскі даў інтэрв'ю выданні «Зеркалу» і там распавёў, што пра тэлефонную размову з Лукашэнкам, які нібыта сказаў, што не кантраляваў сітуацыю. Вось ці вы верыце, ці гэта чарговая гульня? Знаєте, я не вірю. Може, безумовно, президент України краще інформацію володіє, ніж я, це очевидно. Але такі операції, я думаю, що він міг не знати точну дату, точний час. Знаєте, коли підіймається по тривогі, підіймається військовий підрозділ, то завжди операція планується завчасно. І це називається, ну, кажемо, часом Ч. Наприклад, говориться час Ч, і там починається відлік часу. Тобто, називали час ще 10 годин, значить пішла в 10.05 должен розроблено Т, в 10.1, 10.15 Т і так далі, так далі, так далі. Тобто, можливо, він знав точну дату, скажімо, це буде 22-23 лютого, але ті запевнення, які були напередодні, вони, знаєте, мені здається, більше була димова завіса. Я маю офіційні заяви, які зробив і міністр закордонних справ Макей, і міністр оборони за 2-3 дні зробили заяви. Це була як димова завіса, хотіли просто, ну, якось прикрити можливість на початку такої операції. Те, що Лукашенко знав, що така операція почнеться, ну, як на мене, сумнів не може бути ні у кого. Ды нават калі б ён і не ведаў, што пачнецца, вельмі паказальная была ягоная рэакцыя, калі ўсё пачалося. Бо я цудоўна памятаю той дзень, ён паехаў на лыжах катацца і стаяў, абдымаў свайго шпіца і там разважаў пра штосьці абсалютна абстрактнае. Між тым, калі згадваць той самы час, тады мы памятаем, тысячы беларусаў выйшлі пратэставаць, бо скарысталі момант, у Беларусі праводзіўся чарговы там рэферэндум, і людзі выйшлі, у тым ліку, каб пратэставаць супраць вось гэтай вайны. І вось калі ўсё вось гэта разам збіраць, пра што мы цяпер гаворым, ведаў Лукашенко, не ведаў, таксама вельмі паказальна, што сёння, напрыклад, на сённяшні дзень Святлана Ціхановская з прадстаўнікамі іншых дэмакратычных лідараў Беларусі, яны складалі кветкі да помніка Шаўчэнку, а ў той час самы у Беларусі под режимом Лукашенко у гэтак званых рускіх дамах показывали выставы з партрэтамі вось гэтых забойцаў, удзельнікаў гэтак званай СВО. І ў гэтай сувязі у мяне да вас таксама будзе пытанне, якое мы задаем нашим гледачам. На вашу асабістую думку, хто вінаваты ў нападзе на Украіну уласна з тэрыторыі Беларусі? У нас некалькі варыянтаў адказу. Гэта Лукашенко і ягоны рэжым, гэта усе беларусы, гэта Расія, альбо, ну, варыянт, які я вам не буду задаваць, это вось з прапаганды, што это, магчыма, нейкі калектыўны захад, які там сутыкнуў братоў славянаў ілбамі. На вашу думку, хто вінаваты? Знаєте, я скажу так, що моя відповідь на це запитання дуже проста і однозначна. Лукашенко і його режим. Або, як ми кажемо, військово-політичне керівництво Білорусі, яке на той час діяло. Чому я так кажу? Знаєте, ну, він сам визнає і всі знають, якщо режим тоталітарний, то всі успіхи, як би приписують собі ця людина, як і всі поразки, як всі погані речі також падають на нього. Тобто тут відказність, яка з білоруської мови, однозначно полягає на Лукашенка та його режим, і тут немає ніякого сенсу це навіть обговорювати.
Але до ваших слів я додам таке, що коли почалася війна, і ви кажете, сьогодні покладали квіти, ми відчули таку підтримку і серед Білорусі, в якій дійсно, воно стихійно трохи вийшло, що з'явилися люди на вулицях, які дійсно знову прапори, незважаючи на те, що після 2020 року це фактично було певним викликом, скажімо так. Але ще більше, якщо ви, може, знайдете десь таку картинку, як виглядало посольство в перші дні агресії російської з території Білорусі, то там всі несли квіти к посольству, свічки несли. Знаєте, нам з'явилася інформація про перші жертви вже внесли. Більше того, збиралися стихійно і біля посольства, знімалися теж люди і приходили. Я навіть певний раз потім вийшов і сказав, що не треба приходити, бо я знав, що за углом, за рогом там стоять машини. Більше за 1000 чоловік тоді забрали. Так. Про їх тоді забирали багато людей, просто вони це показово робили. Людина тільки відходила з такого мітингу, знаєте, такого стихійного, і вони буквально на очах у тих же самих людей запіхували в буси цих людей. Потім, я не кажу вже так мовити про людей, які там було, знаєте, дуже, як в штатському, як кажуть, знаєте, вони дуже легко їх визначити. Більше того, ми бачили це з посольства, і скрізь це було очевидно, що там люди контролюють ті, хто приходить і хто відходить. І тому я просто навіть так попросив, що не треба приходити, ми розуміємо. Але все одно приносили квіти, вішали стрічки сині-жовті прапори, якщо подивитися картинку тих часів, то там можна прямо подивитися, яка була реакція пересічних білоруських громадян. Але я скажу теж, давайте будемо відверті до кінця, були і ті, хто виступав підтримкою. І я теж показово можу сказати, навіть можу фото показати, прямо навпроти посольства, декілька квартир, вивісили знак Z, і вони голосили саме такі, знаєте, антиукраїнські лозунги, скажімо так, вивішували там. Тому тут треба розуміти одне, що вся відповідальність того часу лежить виключно на режимі, який створив Лукашенка. І ще раз, воно виходить так, що якщо людина повністю контролює ситуацію, все на неї падає автоматично. І тут, я думаю, білоруський, скажімо так, народ, білоруські обивателі, як кажуть, пересічний громадян, здесь не до чого. Це роблять еліти, в даному випадку це режим, який, власне, і був створений. Але я скажу вам, навіть всіх людей, хто був прирахований до режиму, скажімо так, були люди, з якими я потім спілкувався, це люди досить високі посади займали, і в міністерствах, і в деяких інших структурах, скажімо так, то вони не підтримували цей режим, цю виходку. Росіян, всі звинувачують росіян, от кажуть так, що ми не знали, і туди, і сюди, отак пішло. Деякі звільняли з посад. Ви знаєте краще від мене, скільки людей, в тому числі дипломатичного корпусу, в знак протесту звільнилися і пішли з служби, так мовити. І після 20-го року окремо кількість пішла, але і після початку агресії. Хоча вже, знаєте, як у нас сказали тоді, що там досить сильно було зачищено вже все вже. Але тим не менш, наші люди, які теж відходили. І я персонально таких людей знав. Тому я можу про це говорити з зазнанием справи. Пасля пачатку агрэсіі, вядома, змянілася моцна стаўленне да Беларусі, перадусім да рэжыму Лукашэнкі, але і да Беларусі ва Украіны, у афіцыйных уладаў таксама. Вялікі шлях заняў тое, каб прыняць дэмакратычныя сілы Беларусі, выйсці на новы ўзровень перамоваў. Якім праз 4 гады бачыцца шлях Беларусі пасля, можа быць, уже падпісання мірнага замірэння? Як гэта бачыцца, ці ёсць месца Беларусі за гэтым сталом перамоваў і каму ўсё ж такі Лукашэнку ці дэмакратычным сілам? Я не знаю, про це не можу відповісти на це питання, тому що, знаєте, воно дуже важке, насамперед, чи буде взагалі Білорусь присутня на цих переговорах, чи ні, яка доля Білорусі споткається після завершення війни, дай Бог, щоб вона скоріше закінчилася, ми всі чого хочемо. Але мені здається, що все ж таки, насамперед, це буде, як кажу, в ролі відповідача буде саме Сергій Лукашенко, я сподіваюся, так буде. І буде перемовини йтися між, якщо Росія і Україна, якщо брати, бо в будь-якому випадку по-іншому не вийде. Тобто переговори будуть з воюючими сторонами. В якому це буде форматі, мені ще важко сказати. Але якщо і буде Білорусь брати участь в цих переговорах, я думаю, насамперед буде йтися про відповідальність режиму Лукашенка за співучасть в агресії. Саме так буде ставити цього питання. І ми, білоруси, в гэтым падтрымліваем. І ми в гэтым вас абсолютно падтрымліваем. Так, коли ласка. Вони будуть йти саме в такому форматі. І моя позиція така.
Тобто зараз, знаєте, мені здається, останні заяви і нашого президента, і те інтерв'ю, яке віддав, ну дуже багато крапок над «і» розставила, і чітко визначені ролі і позиція України щодо режиму Лукашенка і його співучасті в агресії. Тобто за останні декілька тижнів дійсно ситуація в відношенні до Білорусі, до білоруського народу і набагато стала ясніше, чіткіше, і мені здається, там іншим воно тлумачитися не може. Спадару Ігору, дякую вялікі вам і за сённяшнюю размову, таксама ў вашай асобе, дзякую вялікі Украіне за тое, што аддзяляеце нас ад злачыннага рэжыму Лукашэнкі. Для нас это вельмі важна. Мы застаемся з вами ўсёй душою і сэрцам. Слава Украіне. Дзякую вялікі вам. Ну а мы спадарству нагадаем, Ігор Кізім, амбасадар Украіны ў Беларусі ў 17-23 годах, амбасадар з асаблівых даручэнняў МЗС Украіны ў справах Беларусі ў 24-25 годах быў з намі на відэасувязі. Спадарства, ну і ў чацвёртую гадавіну паўнамаштабнай вайны нашыя калегі з рэдакцыі «Слава ТВ» робяць адмысловае вечаровае выданне. Яго правядуць журналісты Марыя Гурская і Яўген Клімакін. Запрашаем на жывы эфір, што распачнецца на нашым канале а 22 гадзіне паводле беларускага часу. Сьогодні 24 лютого, четверта вже річниця російського повномасштабного вторгнення, момент, з якого почалося наше українське пекло. І Польща – це та країна, яка першою відгукнулася на потреби України, простягнула руку допомоги. І є на мапі Варшави таке місце-символ. Це Варшава Заходня, Західна Варшава, вокзал, який не просто вокзал. Це місто-символ, через який пройшло більше, ніж 1 мільйон українських біженок, біженців, дітей протягом року. І сьогодні в цьому місці ми зустрінемося українці разом з поляками, колишні президенти, міністри, лідери думок, найвідоміші волонтери, які будуть разом з нами. Ми будемо говорити про те, що відбувається зараз, про те, як допомагати Україні на 5-му вже році повномасштабного вторгнення. Будемо згадувати про допомогу Польщі Україні і про те, як перемогти це російське зло. Мы, конечно же, згадваем і ў гэты дзень, і ў іншыя дні не забываем пра нашых суайчыннікаў, суайчынніц, беларускіх добраахвотнікаў і добраахвотніц, якія працягваюць ваяваць за нашу і вашу свабоду, працягваюць ваяваць, баронячы Украіну. Каля 80 добраахвотнікаў, добраахвотніц на сённяшні дзень, на жаль, загінулі, усіх памятаем і, конечно ж, слава героям. Ну і спадарства, ваши каментары вы таксама дзеліць сваімі ўражаннямі. Вось, напрыклад, пишуць про тое, што я на ўсё жыццё запомніў кадры, як беларусы хлебам соллю сустракалі войскі расіян і яшчэ з баянам ад гэтага не адмыцца. Это сапраўды, ну, такое ганебнае было відовішча, і хацелася б, каб вось гэтыя словы пра гэтую ганьбу пачулі якраз тыя вайскоўцы, якія аддавалі прысягу, кляліся на вернасць Беларусі, беларускаму народу, гаварылі, што будуць бараніць нашу краіну, а не ўдзельнічаць у розных авантурах, войнах Крамля. Ну і разам з гэтым для нейкай все-таки раўнавагі ёсць у нас і сведкі іншых падзеяў, нават удзельнікі. І я быў у той дзень каля амбасады Украіны і паклаў кветкі. І у вашай асобе, шановны глядач, дзякую усім беларусам, якія застаюцца неабыякавыя, якія застаюцца на баку добра у гэтай вайне. Так, спадарства, і ўнёсак беларусаў, якія выказалі не вайне, а таксама беспасрэдна змагаюцца ва ўкраіне за мір у нашым рэгіёне. Вядома, яны застануцца у пашане, застанецца аб іх памяць і аб іх учынку, аб іх дзейнасці. Ну, а мы мусім перанесціся ў Беларусь да новай тэмы. У новым цэнтры ізаляцыі правапарушальнікаў у Менскай Сцепянцы ўжо ўтрымліваюць людзей, затрыманых паводле адміністратыўных справаў. І гэта пры тым, што афіцыйна будаўніцтва аб'екту яшчэ не завершанае. Пра гэта распавялі ў праваабарончым цэнтры «Вясна». Раней медыя паведамлялі, што ізалятар на завулку Акрэсцінань плануюць закрыць на ремонт, а новыя ЦИП меліся ўвесці ў эксплуатацыю толькі на пачатку наступнага года. Новы цэнтр ізаляцыі будуюць на ўскрайку Менску, у Сцепянцы, на тэрыторыі былога вайсковага гарадку. Комплекс уводзяць у прамысловай зоне, у далечыні ад жылых дамоў. Паводле праекту комплекс разлічаны на 230 чалавек. Это амаль удвая больш, чым умяшчае ізалятар на Акрэсціна.
Ну і спадарства Сергей Устінаў, праваабаронца, сузаснавальнік прававой ініцыятывы, з'яўляецца госцем студыі Белсад, з якім абмяркуем гэтую навіну і не толькі. Вітаем вас. Добрый день. Спадару Сергей, чаму, на вашу думку, улады ўвялі ў эксплуатацыю будынак, які яшчэ не завершаны, не дарамантаваны і перасялілі туды адміністрацыйна асуджаных? Ну, на самом деле, тут несколько моментов, на мой взгляд. Первое, во-первых, он больше вмещает административно арестованных, туда можно больше людей посадить. Очень много людей, репрессии не прекращаются, очень много людей садят за подписку на так называемые экстремистские каналы, за лайки и так далее. И поэтому, чем больше людей посадят, тем они считают это лучше. Это раз. Второе, почему они уже вводят, потому что мы помним 2020 год, когда жители близлежащих домов слышали, что происходит, и вообще видят, что происходит, когда доставляют административно арестованных и вообще задержанных туда пачками, кучами. И это все-таки будет в отдалении от жилых домов, и, соответственно, это будет как-то скрываться режимом, все эти пытки и бесчеловечные условия, встречи людей будут уже немножко посложнее и так далее. Поэтому, ну, все, что режим хочет, каким образом хочет унизить людей, вот он этим добивается. Ну, але як можна уявіць, недабудаваны будынак, ці ён гарантуе тым, хто там утрымліваецца, базавыя патрэбы ў ацяпленні, у вадзе? Это режиму никогда не мешало. Мы добивались ремонта Центра изоляции правонарушителей с 2010 года. В 2017 он наконец-то завершился. И там было сделано специально возможность перекрывать горячее отопление, ну, в смысле отопление, горячую воду, для того, чтобы таким образом пытать административно арестованных, административно задержанных. И у нас куча свидетельств есть, куча жалоб было написано о том, что специально или открывали, когда нужно было, и до упора кочегарили в камере, или же перекрывали, чтобы охладить, скажем так, и людей пытать холодом. Поэтому режиму это только на руку, ему никогда не мешало пытать людей. Сергей, послухайте, ну, калі я чытаў вось гэта апісанне, што там як плануецца рамантаваць, то там гаварылася і пра масажныя, і там пра дывановыя пакрыцці, но гэта ўсё для вертухаяў, для адміністрацыі, а для вязняў там шэрыя сцены, там, ну, нічога такога, што паляпшала хаця б неяк умовы іх утрымання. Ці можам мы гаварыць пра тое, што адначасова ну, вось у ремонта гэтага і ў новых вот этих изолятараў там, ну, две мэты. З аднаго боку, каб вертухаям было комфортней, і другое, каб ім было яшчэ зручней дадаткова катаваць вязняў, улічваючы, што, ну, можа, ранейшыя будынкі не былі прыстасаваныя, каб там і перакрыць хуценька ваду, і каб замарозіць у гэтыя маразы, а ў новым вось гэтыя ўсе тэхналогіі катавання можна адразу і запланаваць. Ну, почему нет? Я об этом и говорил, что новые возможности для пыток у режима, и это ему никогда не мешало пытать людей. Если говорить о заботе о силовиках, ну, не так уж он и заботится об этих вертухаях, о силовиках. Они будут работать, будут пытать, как и раньше. То есть это люди уже такие. Кто не хочет пытать, тот не пытает. Да? Кто хочет пытать, тот будет. Кто-то в 2020 году ушел, да? Кто-то немножко, скажем так, относится нормально к людям, он не пытает, старается от этого немножко самоустраниться. Ну, работает, но старается самоустраниться. Ну, а каратели, которые пытают, ну, им ничего не будет мешать, да, то есть это старый ЦИП, это новый ЦИП, ну, и все же опять это делается для того, чтобы и увеличение мест содержания, это делается для того, чтобы ухудшить условия содержания и еще больше пытать обыкновенных людей.
Сергей, шмат вось сведчанняў ёсць ад палітвязняў, ад вязняў, якія выходзілі на волю за кратаў, вось пра гэта невыносныя умовы ўтрымання. Ці праваабаронцы фіксуюць і падаюць іх як форму катавання, вось уласна умовы ўтрымання? Ці ёсць гэта як зафіксаванае злачынства беларускага рэжыму, якое ёсць у вашых справаздачах, альбо гэта не фіксуецца праваабарончай супольнасцю? Ну і таксама ўтрыманне ў недабудаваным будынку у мароз, зімою, узімку, як з пункту гледжання міжнароднага права таксама кваліфікаваць такія дзеянні? Да, каждый, кто желает задокументироваться, кто вышел, кого скажем так, кто вышел сам, кого принудительно вывезли, освободили, мы документируем. На основе этих свидетельств у нас уже есть несколько расследований по исправительным колониям. Сейчас будет готовиться по исправительной колонии номер 3 расследование вот в ближайшем будущем. Поэтому мы все фиксируем, все записываем, все фамилии, всех силовиков, которые пытают, ищем, выискиваем с фотографиями, с фамилиями. Все у нас имеется, все у нас хранится в базах. Что касается условий содержания без отопления, они, естественно, приравнены к жестоким и бесчеловечным условиям. И тут с точки зрения международного права это и есть так называемые пытки, жестокое и бесчеловечное условия. Все, другого в принципе тут нет. Когда зимой в холод, людей держат без отопления. Ну, нужно понимать, что людей лишили, даже если и свободы, их не лишили тепла, их не лишили еды, их не лишили медикаментов, их не лишили, там, не знаю, читать новости и так далее. Их лишили свободы. И нужно свободы только лишать. Другие дополнительные ограничения, как то указание сверху, да, непосредственных, скажем так, основатели режима, да, ухудшить условия содержания, да, еще больше, это является пытками. Слухайте, ну нас, напэўна, глядзяць сваякі асуджаных і думаюць, дзе цяпер там мой муж, жонка, брат, сястра. Што вы параеце сваякам? Як даведацца, дзе блізкія на Крэсціна ці ў Сцепянцы? Ці можна гэта высветліць увогуле? Не знаю, как сейчас система работает. Раньше это работало таким образом. Звонили на Крестина и называли фамилию, и людям говорили. Да? Сейчас я не знаю, как это работает. Это также работало через службу поиска людей, да, когда звонишь в 102 и говоришь, что вот человек пропал, они там говорят, он находится там-то, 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 там. Сейчас я не знаю, насколько эти службы работают и насколько, в принципе, если человек по политическим мотивам задержан, насколько они будут давать эту информацию. Они, возможно, наоборот, будут скрывать всяческими путями, чтобы человеку не принести теплую одежду, не принести хоть какую-то передачу, да, продуктовую. Поэтому вполне возможно, режим на это настроен. Сергей, маем яшчэ выказванне Паўла Северынца, былога палізняволена. Давайте яго таксама паслухаем. Ён сёння ў Фэйсбуку напісаў якраз пра гэтае катаванне. І яшчэ на момант вернемся да нашай размовы. З Мікалаем Статкевічам не здарыўся інсульт. Мікалая Статкевіча давялі да інсульту. Там умеюць ламаць рукі, ногі, рваць сэрцы і дзіравіць страўнікі нават без лішняга дотыку. У шыза чалавека свядома і мэтанакіравана даводзяць да калецтва. Турэмныя дактары толькі фіксуюць, дзе тонка ў таго ці іншага вязня, якога начальства вырашыла ламаць, і пасля вязня пераводзяць у адпаведную камеру. А катоўні там на выбар: лядоўнік, каб ламаць косці, адзіночкі, труны, дзе замуроўваюць на месяцы, скразняковыя трубы для тых, у каго слабыя лёгкія. Ані маральна, ані псіхалагічна Міколу Статкевіча яны не зламалі. Сергей, ну, такія ў нас сённяшнія рэаліі беларускія, што не можам не спытаць пра парады, магчыма, ад вас, ад праваабаронца, для тых, хто можа трапіць за краты, дзе, вось як піша Павел Северынец, стаіць задача зламаць альбо фізічна, альбо маральна. Ці можна неяк падрыхтавацца да гэта загадзя? Што бы параілі? Трудно что-то пораить на сегодняшний день в Беларуси, в стране, где творится полный беспредел правовой. Основное, когда попал за краты, нужно сберечь свое здоровье.
здоровье, жизнь уберечь, а там уже потом думать обо всем остальном. Да? То есть мы знаем, неоказание медицинской помощи, оно было до 2020 года, мы поднимали не раз об этом вопросы по жалобам родственников и так далее, но оно не было так массово, как сейчас творится, когда много политических заключенных сидит, очень много информации выходит из-за решетки, и поэтому мы помним ситуацию с Олесем Пушкиным, неоказание в связи с прободной язвой, да, было, когда человек мог выжить, да, человеку могли, но тем не менее ему не оказывали помощь, и поэтому фактически убили человека, да, мы помним Витольда Ашурка, которого специально избивали, специально пытали, и таким образом человек умер, поэтому режим настроен на то, чтобы человека в этих условиях не просто уничтожить морально, физически, морально, но и физически уничтожить. И поэтому тут нужно сберечь свое здоровье, сберечь свою жизнь, каким-то образом, ну, выжить. Не знаю, какие советы еще могут быть в неправовом государстве. Жалобы не работают, жалобы не выходят даже из-за решетки, да, то есть из пенитенциарных учреждений. Не работают, никто не реагирует на жалобы. Были случаи, что на жалобы просто не отвечали. Дякую вам, спадару Сергей, дякую за вашу працу, за ваши парады. Сергей Устинов, правоабаронца і сузаснавальнік правовой ініцыятывы, быў гостем студыі Белсат. А цяпер жыццё рэгіёнаў, рубрыка, якую мы робім супольна з Бэгамедыя. Гэтым разам пачнём з Ліды. Жонка работніка мясцовай жыллёва-камунальнай гаспадаркі апублікавала ў TikTok відэа са святочным наборам, што ўручылі ейнаму мужу на працы да 23 лютага. Відэа з малочнай прадукцыяй хутка набрала сотні тысяч праглядаў і выклікала бурную рэакцыю. У каментарах адныя парадаваліся за камунальнікаў, іншыя засумняваліся, ці заслужылі яны гэткія падарункі, асабліва пасля зімовых праблемаў з прыбіраннем снегу. Знайшліся і тыя, хто іранізаваў, прапаноўваючы згашаць крэдыты малачком. Муж принес подарок на 23 февраля от организации. Работает он в Лидском ГУП ЖКХ. Всего молочки, йогурты, сыры, намазки, сметана, масло. Это все выдали на одного человека, работающего в организации. Все сыры разные, не повторяются, названия разные. Плюс еще вот такое вот приятное. К основному подарку еще денежное вознаграждение было выдано каждому работнику. Лидская ГУП ЖКХ в этом году рулит. Ну а цяпер Лагойшчына. Відэа з гэтага рэгіёну выклікала шырокі рэзананс у соцсетках. У TikTok паказалі дом, у якім жыве жанчына з інваліднасцю другой групы. На кадрах абсыпаныя сцены, старая мэбля, захламленыя пакоі і, паводле словаў аўтара, небяспечная электраправодка. Карыстальнікі актыўна абмяркоўваюць убачанае, задаючыся пытаннем, чаму чалавек з абмежаванымі магчымасцямі апынуўся ў такіх умовах і дзе сацыяльныя службы. Улады сітуацыю пракаментавалі. Ну, як паведаміла старшыня Лагойскага раённага савету дэпутатаў Людміла Муравіцкая, дом месціцца ў вёсцы Харошае. Жанчына сапраўды мае другую групу інваліднасці паводле стану псіхічнага здароўя. Цяпер яна часова жыве ў больніцы сястрынскага догляду ў аграгарадку Задор'е. Паводле словаў чыноўніцы, пенсіянерка не самотная, а яна мае сваякоў, якія, як сцвярджаецца, разлічваюць на дапамогу дзяржавы ў навядзенні парадку ў доме. Аднак, як растлумачылі ў райсавеце, у падобных выпадках адказнасць у першую чаргу ляжыць на сям'і. Тым не менш, у каментарах пад відэа шмат хто з карыстальнікаў піша, што падобная гісторыя не рэдкасць для беларускай глыбінкі. А ў Баранавічах у мікрараёне Бараўкі мясцовая жыхарка зняла відэа, якое выклікала бурнае абмеркаванне ў соцсетках. Ноччу каля пляцоўкі са смеццевым кантэйнерам хтосьці выкінуў старую канапу. У каментарах думкі падзяліліся. Адныя асудзілі ўчынак, нагадаўшы, што выкідаць буйнагабарытнае смецце ў неналежным месцы забаронена. Іншыя адзначылі праблему з арганізацыяй вывазу. Пакінутая каля кантэйнераў тэхніка і мэбля лічыцца несанкцыянаванай звалкай. За гэта прадугледжаны штраф до 30 базовых величиняў. Жители нашего прекрасного района Боровки, города Барановича, вот скажите, что у вас в головах, если вы позволяете себе делать вот такое?
Наверное, надо переименовывать наш район уже. Не Боровки, а Бангладеш. Ну, вчера днем этого не было 100%. Это сделали либо поздним вечером, либо вообще ночью. Вы вообще в своем уме? Как можно вот делать так? Есть такая поговорка, знаете, скажу вам, где живут, там не срут. Но вы, видимо, не в курсе об этом. Ну і наприкінці видання підсумуємо наше опитання під стрім-чатом, під стрім-трансляцією. Хто винуватий у нападі на Україну з Білорусі? Нема ніяких ілюзій і дякуємо, господарство, вам за гэта. Лукашенко і ягоны рэжым 60%. Так само Росія 27%. І гэта і ёсць наш вырак. Господарство, дзякуем, што былі сёння з намі. Для вас працавалі Валера Руселік і моя цудоўная калега Юлія Лабанова. Да хуткай сустрэчы, беражыце сябе.